Сёння ў тэатры Беларускага радыё мы звернемся да творчасці беларускага драматурга Кастуся Губарэвіча, якому ў студзені споўнілася б 105 гадоў. Яго п'есы добра вядомыя чытачам 50-х, 80-х гадоў мінулага стагоддзя. Яны ставіліся на многіх тэатральных пляцоўках. Па сцэнарыі Губарэвіча зняты мастацкія фільмы, якія па-сапраўднаму палюбіліся гледачам: «Дзяўчынка шукае бацьку», «Анюціна дарога», «Паланэз Агінскага». Дарэчы, за іх аўтар атрымаў дзяржаўную прэмію Беларусі. У фондах Беларускага радыё захоўваецца некалькі радыёспектакляў па п'есах Кастуся Губарэвіча. Гэта «Цытадэль славы», «Простая дзяўчына», «На крутым павароце», «Галоўная стаўка», «Першы урок». Сёння ў тэатры Беларускага радыё прагучыць першая частка радыёкампазіцыі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «На крутым павароце» па аднайменнай п'есе Кастуся Губарэвіча. Гэта сатырычная камедыя, у якой рэзка крытыкаваліся недахопы тагачаснай сельскай рэчаіснасці. Год запісу спектакля 1956. Паслухаем разам. Ты колгасное, ясно привязала перевяслами. Жито низко долу нахиляется, это золотое, золотое усміхаецца. Цудоўная па сваёй прыгажосці пара, канец жніўня. Дні яшчэ сонечныя, цёплыя, а на палях ужо заканчваецца жніво. Зжата жыта, пшаніца, а дзе-нідзе і за авёс узяліся жаткі. У сапраўдных калгасах усё ідзе адно за другім. Золотое, золотое усміхаецца. Сцяпан Петрович Лагута, майстар аднаго з мінскіх заводаў, прыехаў на працу ў адзін з адстаючых калгасаў. Ранейшыя старшыні давялі гэты калгас, як кажуць, да ручкі. Калгаснікі страцілі веру ў працадзень, працоўная дысцыпліна ўпала, і ўсё гэта Лагута, як новы старшыня, павінен быў пераадолець і дапамагчы калгаснікам вярнуцца на шлях заможнага жыцця. Нядзеля. Сонечная раніца. На ганку сядзіць Ксана Кірылаўна, жонка Лагуты, і вышывае. З вуліцы цераз двор да яе падыходзіць калгасная дзяўчына Клава. Добрый день, Ксана Кирилловна. А, Клава, добрый день. Усё вышываеце? Як бачыш. Як прыгожа. Ксана Кирилловна, а я да вас па справе. Калі ласка. Ці не пазычыце гітару? Вечарынку ладзіш? Ды не, рыхтуюсь да раённага агляду, сама сабе акампаніраваць буду. Ну што ж, і то работа. Прашу. Дзякую. Ты лепш песняй аддзякуй. Штосьці з голасам у мяне сёння. Ты ж не на аглядзе. Очаровательные глазки, очаровали вы меня. Вас много жизни, много ласки, вас много жизни и огня. Ну, что вы скажете про мой голос? Так сабе. А, по-моему, нядрэнны. Ах, я по улице пройду, пропею, прогукаю, коли милый мой не выйдет, я в окно постукаю. Ай, ля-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 ля. Ай, ля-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 ля. Колька кажа, ты сваім голасам, Клаўка, на раённым аглядзе самадзейнасці ўсіх пакладзеш. Усе ў покат будуць ляжаць. Ты толькі слухай Кольку. А я веру яму. І памяніце маё слова, з раённага мяне пашлюць на абласны. З абласнога на рэспубліканскі. А там я так пакажу свой галасок, што мяне адразу ў кансерваторыю забяруць. Ой, Клаўка, Клаўка, колькі ў цябе яшчэ ветру ў галаве. Не верыце? Пабачыце. Паступіла б ты лепш у інстытут ці ў тэхнікум які. Каму я патрэбна з тройкамі ў атэстаце? З тройкамі зараз нікуды не сунешся, гэта верна. У маёй Людачкі адны пяцёркі з чацвёркамі, і то душа баліць, як яна там. А куды ваша Люда паступае? У педагагічны. Учора быў апошні экзамен. З мінуты на мінуту чакаю тэлеграму. Як у яе там, сэрца проста баліць. А чаго вам баяцца? Як чаго? А калі не паступіць? Выйдзе замуж. За каго? За Кольку. Ён жа ж бедненькі. Так завіхаўся ля яе. Нешта не заўважала? А я заўважала. Клавачка, ну цябе, відаць, гэта больш цікавіць. Ніколечкі, што мне Колька? Не хвалюйся, Клавачка. Калі Люда не паступіць, я ўсё роўна не пакіну яе тут. А куды ж вы яе дзенеце? Адвязу назад у горад. Быць таго не можа, каб не прыладзіла яе вучыцца дзе-небудзь. Ну, хоць у тэхнікум які. Мабыць, у Сцяпана Пятровіча знаёмыя ёсць у горадзе, памогуць. Наўрад. Ды і некалі яму. Па вушы залез у свой калгас. Прабачце мяне, Ксана Кірылаўна, але не разумею я вашага мужа. Калгас запушчаны, самы горшы ва ўсім раёне. І што яго пацягнула сюды, хоць і рэшце не разумею. А чаго тут разумець? Сцяпан Пятровіч нарадзіўся ў гэтых краях. У вайну партызаніў тут. Ну, чалавека і пацягнула на старое месца. Каму-небудзь трэба ж і такія калгасы выцягваць. Цёця Ксана, Ну? вы не будзеце крыўдзіцца, калі я запытаюся ў вас пра нешта? Ну, чаго мне крыўдзіцца, пытайся. Вы ведаеце, што цётка Ганна партызаніла ў атрадзе Сцяпана Пятровіча? У яго атрадзе, Клавачка, было больш за 100 чалавек. Адкуль жа мне ўсіх ведаць? Тым больш, што я была ў эвакуацыі з Людай. Ох, і языкі ж у людзей, плявузгаюць няма ведама што. Пра што? Ах, нават і гаварыць брыдка. Ну, а пачала, дык гавары ўжо. Кажуць, толькі не верце, вы, брахня гэта ўсё. Кажуць, што ў Сцяпана Пятровіча з гэтай Ганнай было нешта такое. Ну, быццам ён нездарма прыехаў именно ў гэты калгас. Глупства гэта, Клавачка. Мала што было. У Сцяпана Пятровіча сям'я. А ці мала пакінутых сем'яў? Адкуль гэта? Ой, цёця Ксана, гэта шэфы з горада на уборку да нас едуць. Яны заўсёды з музыкай прыязджаюць. Так, гэта прыехалі шэфы з гораду. Прыехалі дапамагчы калгасу ўбраць ярыну. Але што это такое? Да машын, на якіх прыехалі шэфы, бягуць калгасніцы з кашолкамі, бидонамі, вузламі. Тэкля! Матруна! Матруна! Збірайцеся хутчэй, паедзем на рынак. Машыны зараз назад у горад пойдуць. Хуценька, бабкі. Ой, бяжы, Ганначка, папрасі шафёра, каб пачакаў хвіліначку. І я хуценька, я... Ганначка, Ганначка, бяжымо хутчэй. Бабы, бабы, хутчэй, бабы. Пачакайце ж мяне, ой, ей-богу, праўда, куды вас нясе на выперадкі, бабы? Цераз сад з чамаданчыкам у руцэ да Ксаны Кірылаўны бяжыць яе дачка Люда. Мама! Людачка, як ты дабралася? З нашага завода шэфы ехалі сюды на уборку. Дык я з імі. Ой, як трасло па дарозе, каб ты толькі ведала. Дзіцятка маё роднае, стамілася, відаць. Ды не, усю дарогу аркестр іграў. Песні пелі. Так весела было. Люда нечакана прыпала галавой да пляча маці і заплакала. Ну, вось табе і маеш. Так было весела, што аж заплакала. Людачка, дачушка моя, чаго ты, Люда? Не паступіла. Ага. Аднаго балу не хапіла. Ну, вось і ўсё. Жыццё паламала. Ну, гэта ты ўжо занадта. Ды табе ж толькі 18 год. Усё тваё жыццё яшчэ наперадзе. Не суцяшай. Я ведаю, ты скажаш, што не адна я такая. Не ўсім удаецца паступіць. Можна і так жыць і працаваць. Але ж ты сама ведаеш, як мне хацелася вучыцца далей. Начэй не спала, рыхтавалася. І вось. Ну, годзе, Людачка, ну, годзе, Люда, вось і ўсё. Ну. Ах, няўжо тапіцца, што не паступіла? Праўда што? Яшчэ рук распусціла. Ты што гэта, між іншым, рукой махнула? А вось так і махнула. Ты сур'ёзна? Знайду і я сваю дарогу. Не забывай, што табе ўжо 18. Замуж спазнюся выйсці. Паспею. Мяне больш непакоіць, як мне тату на вочы паказацца. Хоць што тут такога страшнага? З'есць ён мяне ці што? Ну, правалілася. Ну і што ж? Якая ж ты яшчэ пустагаловая? Не такая я ўжо і пустагаловая. Не, Людачка, я гэтага так не пакіну. Вучыцца ты будзеш вучыцца. Слазьце з машыны ўсе. Ой, я чую голас таты. Ну і што ж? Зараз усё і скажу яму. Ой, не. Мамачка, скажы ты яму сама, а я пакуль у хату схаваюся. Я таксама пайду. Я таксама пайду зараз у хату. У яго тут нейкая сварка з бабамі. Люда і маці пайшлі ў хату. Калгасніцы з клункамі і бідонамі бягуць назад, злосна грызаючыся на Лагуту, які гоніць іх перад сабой з дубцом у руцэ. Шкада, што мы на рынак з'ездзілі. Ты мне яшчэ пагрызайся, пагрызайся. Я табе так з'езжу. А, жонку сваю з'ездзі, каб не сядзела днямі на сонейку. А нас не маеш права, хоць ты і старшыня. Што гэта такое, а? Выходзіць на рынак і падацца ўжо нельга. Убярэм Ярыну, калі ласка, ездзіць на рынак. Прадавайце, купляйце, рабіце, што хочаце. Пакуль Ярына стаіць на полі, ніводны на рынак і носа не пакажа. Ай, так жа прыехалі з горада ўбіраць Ірыну. Навошта ты іх назад адправіў? Ты будзеш па рынках лётаць, а гарадскія за цябе ўбіраць будуць. А я нікога не прашу ўбіраць за сябе. Я сваю мінімум спрацавала. А цяпер куды хачу, туды магу ехаць. І ты мне не ўказ. Пачакай, пачакай, ты ў мяне паедзеш, паедзеш. І паеду. Ну што ж ты мне зробіш, га? Што Я, можа, з гэтай вот кашолкі і жыву. Сама вінавата ў гэтым. Ага, сама. Ці не тым, што п'яніцы і прайдзісветы розныя прапілі і раскралі калгас, што другі год па 100 грамаў на прадзень выдаюць. Так навошта ж вы такіх старшынь выбіралі? А чорт вас ведае, ей-богу, праўда. Хто чым з вас дыша? Калі абіраюць, дык такім прыкінецца, хоць да болькі прыкладай. А пасля дык жулік, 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 Мы яшчэ не ведаем, якой птушкай ты абернешся тут. Ну, што я за птушка, мы гэта будзем бачыць. А вот што вы за птушкі, відаць зараз, о! А калі відаць, так няма чаго і гаварыць далей. Хадзем, бабы, Думаеш, на рынак не пусціў, дык на поле пойдзем. Ой, ей-богу, праўда. Паедзеш, усе паедуць. Дачакаешся. Усе калгасніцы пайшлі, але самая задзірыстая з іх, Матруна, ўсё-такі вярнулася. Села на калоду і паставіла перад сабой кошык з яйкамі. Вот нікуды я не пайду. Не пушчаеш на рынак, дык сам купляй. Мне грошы трэба. А ну, прыбірай свой тавар. Не прыбяру. Прыбірай, кажу. Вот буду сядзець. Няхай людзі добрыя бачаць, да чаго ты давёў калгасны гандаль. Ты што ж хочаш? Каб я табе тут яечню нарабіў? Ай, ай, божачка ты мой, ты што ж гэта на чужыя яйкі нагу падымаеш? Ой, ой, аж сэрца зайшлося. Гэта ж падумаць толькі, а. Расселась тут, як квахтуха. Ой, ну, чым трушчыць іх, ну, бяры лепш за паўцаны. Уступлю ўжо як старшыні, трасца з імі. Адчапіся. Ну, дай хоць трая. Ну, вымятай, скажу. Ну, ай, гары яны, бяры так. Адчапіся. Ну, вазьмі. Ну, можа, не будзеш такім порскім, калі другім разам на рынак ехаць буду. Ах так? Ну што ж, давай. Лагута ўзяў кошык і шпурнуў яго за частакол, сцэліўшы якраз на галаву дзеду Ахрэму. Ай, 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 ратуйце мяне, што ж гэта дзеецца на гэтым свеце? Хто гэта шпурляе? Каб яго на той свет шпурнула. Гэта ж трэба столькі яешні нарабіць. Матруну падзякуй, дзетахэ, вось яе. А табе дзеваць іх няма куды. Што ты кідаеш куды папала? Так, няма куды дзяваць. Хацела на рынок завезці, дык ён не пусціў. І правільна, правільна. Я ішоў да цябе, старшыня, сказаць, каб ты па сцягу іх за спадніцы, калі на машину будуць лезці, за спадніцу ды далоў, далоў. Няма чаго па рынках лётаць. Хлеб на полі стаіць. А калі якая пачне хвастом круціць, вось гэтым кійком, каб ведала другая. Дык і дачку ўжо сваю не мінай. І Ганне усыплю. Не пагляджу, што дачка. Я вартую сад, краму. Унук Колька на полі працуе, а яна будзе па рынках лётаць. Даўно трэба было за яе ўзяцца, дзед Ахрэм, даўно. І возьмуся, я адучу яе ад гэтых рынкаў. Няхай ездзіць, калі ласка, але ж не ў такую пару, ну. Так, у такую пару ездзіць на рынок, да яшчэ ў той час, калі з гораду прыехалі шэфы, для Лагуты было балюча і крыўдна. Але што рабіць далей? Шэфаў адправіў назад, калгасніц увагнаў у злосць, а Ярыну так ці інакш трэба ўбіраць. Лагута сеў на ганак і задумаўся. Да яго непрыкметна падышла Ксана. Ну і што ты думаеш далей рабіць? А што б ты параіла? Не ведаю, Сцёпа. Па-мойму, ты дарэмна не прыняў шэфаў. Не, Ксана, я правільна зрабіў, і я ведаў, што я рабіў. Но калі ведаў, дык чаму ж пытаеш? А вось што далей рабіць мне, так я, па праўдзе сказаць, і не ведаю. Сцёпа, Ну, цябе ж сюды ніхто не пасылаў. ну, Паехаў ты па сваёй добрай волі. Ну так. Сам бачыш, што табе тут не пад сілу. Так, гэта праўда. Ніхто табе і слова не скажа, калі ты чэсна прызнаешся ў райкоме, што гэтую работу ты не адолееш. Ксана, ты што, доўга прыдумвала гэта? На жаль, мала. А галоўнае, позна. А што такое? Люда прыехала. Люда? Так, не паступіла. Ну, а я так спадзяваўся. На што ты мог спадзявацца? Пакінулі дзіцё ў горадзе само па сабе і хацелі, каб управілася і з домам, і з экзаменамі. Глупства ты, Сцёпа, гаворыш. Самі мы вінаваты, самі. Ну, супакойся, Ксана, супакойся. Ну, што ты? Ну, вось, разлілася, быццам хаваеш. Так, хаваю. Загубленае жыццё дзіцяці роднага хаваю. Куды яна цяпер? У калгасе будзе каля нас тырчэць. Чаго? Паеду зараз у горад. Быць таго не можа, каб не прыладзіла яе вучыцца дзе-небудзь. Ну, хоць у тэхнікум які. Ёй трэба жыць па-другому. Даволі, што я сваё жыццё паламала. Так, а чым жа ты паламала сваё жыццё? Ты добра ведаеш. Ну, я ведаю, што калісь ты захаплялася сцэнай, марыла вучыцца, а выйшла за мяне замуж і закончыла на девятом класе. Ну, шкада, конечно. Ну, так што ж рабіць, калі ўжо так склалася? Ксана, я ж цябе люблю такой, як ты ёсць. Ты ведаеш, зараз на маім сэрцы такое робіцца, што хоць галавой у пельку. А даволі было тваіх двух-трох цёплых слоў, і мне неяк легчэй стала. Скажы мне, Сцёпа, Ну, чаго ты паехаў именно ў гэты калгас? Так ты ж ведаеш. Я тут партызаніў, усе людзі знаёмыя, я іх ведаю, яны мяне ведаюць. Так я ж табе казаў. Казаў, ды не ўсё. А што, я не разумею, што? Што ў цябе было з Ганнай? З Ганнай? Так. Слухай, Ксана, даўно гэта было, ніколі не вернецца, і ўспамінаць пра тое зараз проста не трэба. Значыць, усё-такі было. А ты не прызнаўся, не сказаў. Самога сюды пацягнула і мяне за сабой пацягнуў на смех людзям. Сцёпа, я так не магу. Я так не магу. Ксана забегла ў хату, узяла плашч, чемаданчик і пайшла са двара. Ксана! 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 З-за вугла хаты паказаўся Колька, сын Ганны. Ён неяк дазнаўся, што прыехала Люда, і не сцярпеў, каб не пабачыць яе. Люда! Ой, аж улякнулася. Ай, Люда, прыехала. Ты ж бачыш. Поступила. Не. Ну і добра, Што добра? што прыехала. Не бачу нічога добрага. А ты не бядуй. Я, напрыклад, нікуды не паступаў. І нішто сабе, жыву. Ды і я тапіцца не збіраюся. Слухай, Люда, а то заставайся ты ў нас. Хораша будзе. Вось ты памянеш маё слова. О, нам з раёну прапануюць каго-небудзь паслаць на курсы сельскіх бібліятэкараў. Хош пашлем, скончыш курсы і будзеш працаваць у нашай хаце-чытальні. І ніхто ж табе тады не перашкодзіць рыхтавацца ў які-небудзь завочны інстытут, калі ўжо табе так хочацца вучыцца далей. Будзеш у нашым драмгуртку іграць. А ў мяне неўзабаве будзе адна геніяльная п'еса, і ты ў ёй будзеш іграць галоўную ролю. А там паедзем на раённы агляд і ўсіх на лапаткі пакладзем нашым спектаклем. Чуеш? Чую. І на абласным, і рэспубліканскіх аглядах. А там чаго добрага скажуць. Людміла Лагута, ці не хочаце вы паступіць у тэатральны інстытут? Ці адразу ў тэатр? Ой, баламут. А што ты думаеш? Я вось нядаўна чытаў у газетах, што ў тэатрах не хапае маладых артыстак. Не да жарту мне зараз, Коля. А я і не жартую. Вось папомніш маё слова, што з самадзейнасці нашага калгаса выйдзе не адна зорка мастацтва. Я сам галавой лягу, а выведу ў людзі не аднаго нашага гурткоўца. Ты лепш вывеў бы іх на поле. Не хочуць чортавыя лялькі. Чакаюць, пакуль з гораду людзі прыедуць. Ой, ой, Люда, не кажы, такая непрыемнасць сёння выйшла з гарадскімі. Хоць скрозь зямлю праваліся. Гэта ж я ўбачыў, што едуць машыны з шэфамі. Пабягу, думаю, сустрэну шэфаў, ну і павяду іх у поле. Вось табе і павёў. Як думаеш, правільна мой тата зрабіў? Зрабіў то ён правільна, але намыляць яму чупрыну. Завошта? Хіба тата няправільна сказаў, што ў калгасе сваіх рук хапае? Правільна, але ж не ўсе гэтыя рукі працаваць хочуць. Чаму? Ну як чаму? О, узяць хоць бы некаторых маладых. Адзін хоча у пажарнікі падацца служыць. Другая чакае, што пасля дзесяцігодкі ёй павінны ў калгасе даць нейкую чыстую работу. А трэцяя лічыць сябе вельмі прыгожай і думае, што выйдзе замуж за інжынера МТС ці агранома. Ось і сядзяць трутнямі на бацькоўскіх шыях, а на полі ні нагой. А Клава, вот дурніца, пасмяяўся я нешта, што это цудоўны голас. Так яна наогул рашыла не працаваць, каб голас свой берагчы. Мама казала, што яна тут сёння напявала ёй пад гітару. Чаго яна ліпне ўсё да тваёй мамы? Цікавілася, дзе я буду жыць, калі не здам экзамены. А ёй што да таго? Відаць, нешта ёсць. Хіба я не вінаватая, што не спушчаю цябе з языка? А я вінаваты, што... Эх, нічога ты, Люда, не разумееш. Усю гэту гаворку падслухалі хлопцы з дзяўчатамі, сярод якіх была Клава. На зло Кольку і Людзе Клава пусцілася ў скокі з дзяўчатамі і хлопцамі. Стой, вечарынка! Да стойце, кажу! Міма ішлі ў поле калгаснікі і калгасніцы. Чаго гэта вас закруціла сярод белага дня? А што тут такога? Як гэта што тут такога? Хлеб на полі стаіць, а яны тут хвастамі круцяць. А мужыка свайго чаму не гоніце, а? Паганю і свайго мужыка. А зараз у цябе пытаюся, чаму на полі не паказваешся? Дык сёння ж нядзеля. Што, ў нядзелю і пагуляць ужо нельга, ой. Баіцца, каб нос ад загару не аблупіўся, а то ж замуж ніхто не возьме. А, вы думаеце, што павыходзіце замуж за аграномаў і інжынераў і будзеце сядзець панямі? Не, мае міленькія, да будзьце вы залатымі, а калі вы трутні, так у ваш бок ніхто і плюнуць не захоча. На бацькавай шыі векаваць будуць. Эх, а за такіх вось, як вы, людзі з горада едуць. Думаю, што ў нас сапраўды няма каму працаваць. Так я ж працавала. Працавала. У нядзелю ты гуляла, у панядзелак адпачывала, астатнія дні праспявала. Дак хваробу ты запрацавала. Ой, ты сказаў. У ты, Господи, працавала яна. Калі калгасніцы з калгаснікамі пайшлі, Коля падышоў да прыціхшых дзяўчат. Што, даскакаліся? Даскакаліся. Чаго вы зубы скаліце? Хіба ж не праўду людзі кажуць? Ай, Колечка, мы яшчэ напрацуемся. Угу, каля люстэрка патлы завіваючы. А што ж гэта, хіба не дрэнна, калі я таксама хачу прыгожай быць? Будем хадзіць па мялом, дык ніхто і не гляне. Эх вы, а яшчэ вучыліся, школу канчалі. Настаўнікі пасівелі з натруды, пакуль панабівалі вашы пустыя галовы навукай. А чаму вы навучыліся? За такіх, як вы, з мяне кожны тыдзень у райкоме камсамола ваду вараць. На кожным бюро сем потоў зганяюць. А вам? Вам жа хоць бы што? Хіба у вас душа баліць, што хлеб на полі гіне? Хіба вам хоць на столечкі кальнула сёння ў сэрца, калі старшыня адпраўляў шэфаў назад? Круцёлкі вы, круцёлкі. Люда нарэшце не стрымалася. Дзяўчаты, дзяўчаты, пойдзем усе разам на поле. Няўжо дапусцім, каб хлеб на полі застаўся? Няўжо будзем чакаць, пакуль нехта прыедзе з горада ды зробіць за нас? А патанцаваць вечарам прыйдзем у клуб, ды так станцуем, што вокны задрыжаць. І ніхто нам благога слова не скажа. А я многа новых танцаў ведаю. За адзін вечар навучу вас. А зараз хадзем усе разам на поле. Ну, хадзем, хадзем. На поле, дзеўкі. Коля, станавіся наперадзе і пад музыку. Коля, Люда і гарманіст становяцца наперадзе ўсіх. І тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Коля і Люда пайшлі. Дзяўчаты з Клавай засталіся на месцы. Фірмачка, яна мяне ў поле павядзе. Цябе не, а вось Кольку такі павяла. Памянеш маё слова, Клаўка, а даб'е яна ў цябе Кольку. Нічога, ёй тут доўга не быць. Усе яны хутка паімчацца адгэтуль. Куды? Яе маці ўжо шуганула назад у горад. Чаму? Я ёй сёння падсыпала солі. Што ты ёй сказала, што цікава? Я выпадкам дазналася пра нашага старшыню з Ганнай. Ой-ой-ой, што? Ну, што? Што? У гэты момант міма праходзіла Ганна. Ты пра што гэта дазналася? Да не, цётачка Ганна, гэта мы так, паміж сабой. Не, ты гавары мне. Пра што дазналася? Ну што вы да яе прычапіліся, ці мала пра што мы гаварылі? А ты маўчы. Не цябе пытаюць. Ой, падумаеш. Хадзем, дзяўчаты. Хадзем. Ой, подружки, як прыемна расказаць мне вам сакрэт. За жанатымі царевна вы не бегайце ўслед. Ай-ля-ля-ля. З крыўдай і болем паглядзела ім услед Ганна і толькі памкнулася ісці далей, як насустрач ёй выйшаў Лагута. Ганна, Ну, ты куды ж спяшаешся? у краму. Ты ж не пусціў на рынок. А ты што, пакрыўдзілася? А я што, святая? Мне, можа, больш крыўдна, чым каму. Другія спекуляваць едуць на рынок. А мне хоць бы на сарочку бацьку ці сыну выгадаць як-небудзь. Не пазнаю цябе, Ганна. Я дзіўлюся, як ты яшчэ зараз пазнаў. За 3 месяцы другі раз падышоў. Што, не падабаюся больш? Не, я не пра тое. Не пазнаю ранейшую Ганну, смелую партызанскую разведчыцу, якая столькі разоў жыццём рызыкавала, а сёння залезла па вушы ў рыначную кашолку і нічога акрамя бачыць не хоча. Яшчэ крыўдзішся, што я за 3 месяцы мала гаварыў з табой. А я з такой, як ты цяпер, і гаварыць не хацеў, калі на тое пайшло. Не такой я думаў сустрэць цябе, Ганна. Ну што ж, якая ёсць. Не ўсім святымі быць. Ты будь хоть честной перад сабой, перад бацькам, перад сынам камсамольцам, перад памяццю мужа, покойного солдата. Я уж не кажу перад калгасам. Но ездзі ты сама на рынок. Ну ездзі, калі ласка. Навошта ты за сабой баб цягнеш? Гэта ж правіла цэлы плойм баб лезть на машины. І як твои вочы ад сораму не павыгаралі? Ты разумееш, што людзі в горадзе кінулі станкі і работу. Думалі, што мы тут ад цемна да цемна на поле мордуемся. А табе толькі клопат, што вось машыны папутныя в город пільнаваць. Я ледзь скрозь зямлю ад сораму не провалился перед рабочими. Ты ведаеш, што мне будзе за тое, што я отправил шеф назад? Голова может с плеч полететь. Але я ніколі не дазволю чужымі руками жар заграбаць. Ледь не 100 таких абібокаў, як ты, у калгасе палец аб палец не ударыць. А хтось за вас працаваць павінен. Ты мяне працай не палохай. Працавала. 2 гады назад нават бригадиром была. Хто ты? Так я. Дзіўна. Вось тады я таксама здзівіла аднаго старшыню, калі ўзяла яго за глотку і сказала: ці пі гарэлку, ці працуй. Ён спачатку здзівіўся, а пасля так турнуў з брыгадзірства, што сёння апамятацца не магу. Што ж ты і руки опустила? Да не опустила. Я спіхнула яго такі. Але Верамейчык, ён тады ў райвыканкоме працаваў, прывёз новага жуліка, угаварыў выбраць. Выбралі. Яшчэ горшым аказаўся. Зусім калгас да ручкі давёў. Сам цяпер бачыш. Так. Трэці месяц сядзіш ля разбітага карыта і розуму не прыбярэш, як яго склеіць. Паглядзела на ўсю гэтую калатню, ды махнула рукой. Ох, гарыце вы ўсе павокны. Што ж і перасеў на свой агарод? Дык жыць жа ж чаго-небудзь трэба. Праца дзень у калгасе нішчымны. Уваходзіць інструктар зоны МТС Верамейчык. Ты што тут агітацыю разводзіш? У каго гэта нішчымны працадзень? Ды ўжо ж не ў цябе, таварыш Верамейчык. Ты кінь гэтыя штучкі, раскайся калі-небудзь за свой язык. Некаторым трэба было б раскаяцца за свае справы. А язык што? А я за свае справы не раскаиваюсь. І дарэмна. Калгас жа ты разваліў усё-такі. Калгас разваліў старшыня з дапамогай такіх, як ты. А хто таго злодзея прывёз сюды, га? І ўлашчыў выбраць старшынёй? Ну, я прывёз, ну. Я. Вось цябе самога трэба было б зараз пасадзіць у гэтым калгасе старшынёй, каб ведаў, як гэта лёгка пасля жулікаў парадак наводзіць. Дык і не, а, так ты ж себе выгадаў інструктара зоны. Не я выгадываў, мяне партыя паслала. Усе вы такія, хаваецеся за шырокія плечы партыі. Яшчэ раз скажу, ты кінь гэтыя штучкі. Ты даўно ўжо кліне пад мяне падбіваеш, але і майму цярпенню прыйдзе канец. А што ты мне зробіш? З калгаса паляціш. Ну, ты тут не камандуй. Ну, затое ты тут накамандаваў. Навошта шэфаў назад адправіў, а? А ім тут няма чаго рабіць. Як гэта няма чаго рабіць? Уся ярына на полі, а ім няма чаго рабіць? Ярыну павінны калгаснікі ўбіраць. Так чаму ж яны не ўбіраюць? Убіраюць, да не ўсе. А ты зрабі так, каб усе. А ты дапамажы. А то ты прилетел, калі даведаўся, я шеф назад отправил. А так днюешь, ночуешь в лепшых калгасах. Я и без тебя могли бы обойтись. Я, конечно, разумею, што там тебе легче показать з лепшага боку. А вось ты тут паспрабуй показать, на что ты здольный. Я не разумею, каго тут абралі старшынёй, цябе ці мяне? Мяне. Ну так і адказвай хоть за што-небудзь. Ну, я прошу не за меня отказывать, а ты сам за себе отказывай. Я зрабіў усё, што мог. Паехаў у горад, дамовіўся, каб прыслалі шэфаў. Прыслалі. А ты што натварыў? Прагнаў. Дык што я цяпер у райкоме скажу? Чым апраўдаюсь? Што мне там скажуць? Не, Лагута, сам заварыў кашу, сам і еш, а развальваць калгас ніхто табе не дазволіць. Ты ведаеш што? Няма куды далей яго развальваць. А ты яго яшчэ ніжэй да зямлі гнеш. І так твой калгас усю нашу зону ўніз цягне. І па ўборцы, і па хлебапастаўкам на самым апошнім месцы. Дык хацелася б, каб з уборкай чым-небудзь дапамагчы. Дык якая муха цябе сёння укусіла, такі чорт цябе ведае. Гэта ж трэба дадумацца шэфаў прагнаць. Зняславіць перад народам такую вялікую справу, як шэфства. Ну, ты тут кінь дэмагогіі разводзіць. Кінь, кінь. У правадыры цэліш? Але в хвасце плесці не буду. Вось як? А вось так. Цікава, цікава. Ты ведаеш што? Ну? Ты бы лепш пацікавіўся, тут раней былі расстаўлены члены партыі. Ніхто ні за што не адказваў. А хто в гэтым вінаваты? Райком! А ў першую чаргу ты, таварыш Верамейчык. Ну, дзякую, што растлумачыў мае абавязкі, а я не ведаў. А відаць, што ты і не ведаў. Відаць, з тваёй дапамогай тут людзей прывучылі да таго, што кожную восень будуць з горада прыязджаць і ўбіраць за іх. А ты, значыцца, рашыў адвучыць? Так, а я рашыў адвучыць. І каб вы ведалі, што пачалося на вёсцы. Чуеце? На двор Ганны прыбегла ўсхваляваная Матруна. Ой, божачка мой, родненькі, што гэта дзеецца на гэтым свеце? Ганна! Ганна! Хадзі сюды! Што здарылася, Матруна? Вайна! Што ты пляцеш, кажы толкам? Які табе яшчэ толк, калі мой не пусціў мяне дамоў? Завошта? Ды ўсё за рынок за гэты, каб ён згарэў увесь, дзе ён там ёсць. Ты чуеш, якая калатня пачалася? Ледзь не ў кожнай хаце вайна. Усё сяло ўскінулася на цябе і на нас усіх. Мы, быццам, вінаваты, што шэфа учора назад адправілі. Ну, ці чула ты гэтага? Хіба мы іх праганялі? Ты сама падумай. А? Гэта ж усё старшыня нарабіў. Усё жыццё людзям перавярнуў да гары нагамі. Прымчалася Тэкля. Ну, Ганначка, ты пачала, ты і канчай. Што я пачала? Ты пачала ўсё гэта. Ты падбіла мяне ехаць на рынок. Дык вось цяпер ідзі да майго мужыка і улашчы яго, каб пусціў мяне дамоў. А я больш не пайду. Наслухалася такога, што на ўсё жыццё хопіць. І табе яшчэ палавіну магу уступіць. А я што, на вяроўцы цябе цягнула за сабой? Да што ты да мяне маеш? Як сабе хочаш, а я з тваёй галавы не злезу. Ну і можаш не злазіць. Буду і дняваць, і начаваць, пакуль ты не ўгамуеш майго вар'ята. Да. Матрунка, ён жа ледзь не забіў мяне. І Яўгіння прыбегла сюды ратунак шукаць. Фу, каб на іх палярушы, якія ўскінуліся, ей-богу, праўда, чаго яны ад нас хочуць, а? Гэта ж дамоў нельга паказацца за тых шэфаў. Гэта ж падумаць толькі, Матруначка. Я вінавата, што старшыня наш звар'яцеў. Ой, ей-богу, праўда. Ну, а калі ўжо вінавата, дык чаму толькі я? Ці ж я адна на уборку не выходжу? Ці ж я адна па рынках лётаю, гляньце. Ага. Все добрыя. А мне, можа, здароўе не дазваляе працаваць. Ты не глядзі, што я такая быццам крамяная ды тоўстая. У мяне часта ногі млеюць. А, на сваім гародзе ў цябе не млеюць. Ой. Цэлымі днямі тырчыш там, як капа сена. А ты не тырчыш. І я тырчу. Так няма чаго чужое вока пальцам Ідзі, калоць. бабы, Няма чаго Матрунка, Ганначка, Матрунка, бабы, ціха, бабы, тут трэба неяк агулам ратавацца, а вы пачынаеце адна на другую, кіньце вы. Ой, ей-богу, праўда, трэба ж шукаць нейкі ратунак, а то ні дамоў паказацца, ні вуліцы прайсці. На двор з крыкам і слязьмі бягуць дзяўчаты з Клавай наперадзе. За імі гоніцца дзед Ахрэм з кійком. Што гэта там, а? Мамачка, мамачка, да чаго ён ад нас хоча? Хто? Гэта дзед Ахрэм. А, за матчыны спадніцы пахаваліся. І тут знайду вас. А ты чаго да іх прычапіўся? А ты што за блакат? Сама не ідзеш на поле працаваць і дачку за спіну хаваеш. А, хоць каб яе так разнесла, адгультаешся, як цябе, а працаваць за вас другія будуць. Эй, стары чалавек, за дзецьмі па вуліцы з кіем ганяецца, быццам з дзяціні ўжо. Якая твоя справа людзей на поле ганяць? Ты што, старшыня? А ў мяне, думаеш, душа не баліць, што хлеб на полі стаіць, вось-вось жа пойдзе ў зямлю. Ну, няхай яны, гэтыя пустагаловыя авечкі, не ведаюць, чым пахне скарынка мужыцкага хлеба. А ты хоць трошкі ды павінна была ведаць. Ну, скажы, калі гэта было, каб мужык пакінуў поле, хоць каліва якое? А там жа не каліва, а цэлае поле. А вы сабрались сваім кодлам і нават у той бок і глянуць не хочаце. Ты навошта іх прывяла сюды, а? Навошта мой двор паганіш? Чаму не вядзеш іх туды, куды ўсе добрыя людзі пашлі? Да сціхні ты, тата. Можна падумаць, што старому Ахрэму так больш за ўсіх трэба. Ох, і встречаўся. Мне, можа, нічога не трэба. Нядоўга мне засталось таптацца на гэтай зямлі. Але дзецям, унукам маім і тваім трэба. А ты заступніцай іх стала. Вось бач, які верхва пашоў па сялу. Супроць такіх абібокаў, як вы, ад вас жа і Бог, і людзі адступіліся. Бог бачыць праўду, нічога. Уваходзіць Лагута. Ён сеў на сталюгу і моўчкі глядзіць на жанчын. Ну, што ж далей рабіць будзем? Маўчым, значыцца. Ну, чаго змоўклі, а? Чаму вочы ў зямлю хаваеце? Сорамна? А я вось зараз возьму і паклічу усё сяло сюды, на суд. Ось няхай паглядзяць на такіх, як вы. Здурэў. Ты не шуми, дед, не шуми. А что? Сцяўшы зубы, справе не поможешь. А справа наш, просто скажем, дрэнь. Вось позвонили мне сегодня с сельсовета и кажуць, что бюро надвор'я обещает в ближайшие дни затяжные дожди. Дожди? Так, чего доброго вось и зараз полье. Ой, гэта ж усё ж на поле лясне. Вось у тым ты справа. Дык трэба ж хутчэй хлеб ратаваць. І як мага хутчэй. Ну, дык чаго ж ты час марудзіш з гэтымі латругамі? Ты аб якіх латруг гаворыш, дед? А вось цэлае кодло сабралося. Ну, гэта ты дарма зневажаеш людзей. І Матрона, і Авгиня, и Текля, жанчины господарлівыя и паважаныя в нашем селе. И грэбаваць мы імі не дазволім. А кто ж это не дозволит? Кто? Правление колгаса, вот кто. Собрались мы сегодня, памеркавалі, что рабіць, и решили объявить тревожное становище. Трэба ратаваць Ерану. И вось тут, теточки мои, наше правление просить и вашей дапамогі. Нашей? Их дапамогі? Так, их дапамогі. А что ж мы, какие обсевки, по-твоему, ці что? А мы ўжо не люди, ці што? А кто вас за людей лічыць? Будут лічыць. А, о. И годзе об этом. Ты могу я спокойно говорить про таких. А ты паспрабуй, паспрабуй. И, меж іншым, катэгарычна забараняю кійком пагражаць даволі. Божухна ты мой, и кійком уже нельга замахнуться. Просим мы вас, теточки, стать десятидворками. Якімі гэта десятидворками? Ага. Вызначили мы человек 15, ведаеце, таких сталых, паважаных калгасніц и калгасников, и за кожным з іх, значит, мы замацавалі по 10 дворов. Ага. Гэта што, у госці да іх хадзіць? Можно и с гостей пачаць, калі ласка. Але самая галоўная ваша задача – гэта сёння, пасля обеда, вывести ўсіх в поле. Ага. И вось кожны из вас, значит, будзе адказваць за свае 10 дворов. А хто ж нас таких паслухае? Так вось таких, як вы, і паслухаюць. Калі людзі ўбачаць, што вось Матруна, Авгиня, Текль, да еще некалькі таких, просят людей на работу выйти. У кого б я хотел бачыць язык паварушыцца, сказать, что я не пойду, а? Да за вами целыми чародамі пойдуць. Няўжо ў людей сумленне всколыхнется, калі яны ўбачаць, што наперадзе вы идете, ну? Чакай, чакай, старшыня, а про мою Ганну не было гамонкі на праўленні? А як жа была? А вось Ганну мы просим прынять бригаду Халимончика, які не справляется. Глянь, Матрона. Як думаешь об этом, Ганна? І для Ганны, і для ўсіх жанчын усё гэта было так нечакана, што некаторы час яны проста апамятацца не маглі. Колькі год іх за людзей не лічылі ў калгасе, а тут ім адразу такую справу даверылі. Яны ўсе сілы прыклалі б, каб апраўдаць гэтае давер'е, але пайшлі дажджы, аб якіх перадавала бюро надвор'е, і лілі яны цэлы тыдзень. Ярына, якая засталася на полі, пагніла. Гэта быў цяжкі удар па калгасу і асабліва па Лагуту. Ён быў упэўнены, што именно ён вінаваты, што ярына засталася ў полі. У глыбокай душэўнай роспачы Лагута напіўся. Цёмным асеннім вечарам Ганна сустрэла яго п'янага і прывяла яго на кватэру. З якой прычыны набраўся, што хоць выкручвай цябе? Памінкі спраўляў. Па кім? Па сабе. А што такое? Верамейчык справу шые. Хочет ставить на бюро. Будуць вызваляць ад старшыні. Завошта? За тое, што хлеб згнаіў і зноў пасадзіў калгас на 100 грамаў. За тое, што не даўся яму ў рукі, а ён хацеў абламаць мяне і зрабіць паслухмяным. Ну яшчэ за тое, што быццам сям'ю за цябе разагнаў. Да што ён? Што ён з глузду з'ехаў? Не думаю. Справу ён рыхтуе даволі разумна. Павёў за сабой парторга, некаторых камуністаў. Добра, ну добра, з хлебам-то яно можа і так. А з жонкай, ну, напэўна ж, не так. Да вось у тым-то і справа, што Ксане нашапталі тут чорт ведай чаго. Вось яна і махнула в горад. Сидзіць там у сваёй сяброўкі і перажывае. То ж трэба, а? Да чаго бабскія языкі даводзяць? Языкі людзям не завяжаш. Але сёння я паслаў Люду з пісьмом да Ксаны. Папрасіў яе як мага хутчэй прыехаць. Я ей скажу ўсё, што калісьці было паміж мной і табой, партызанах. Яна жанчына з галавой, зразумее і вось скажа такім, як Верамейчык, што сям'я наша застанецца, як і была. Ніхто яе не парушыць. І ўсё стане на сваё месца. Я таксама думаю, Сцёпа, што ў цябе з сям'ёй ўсё абыдзецца добра. Ганна падышла да акна, расчыніла яго. А дождж быццам перастаў. І так хораша. А дзе гэта пеюць? В клубе. Гэта мой Колька спеўку праводзіць. Всё да агляду рыхтуецца. Колька. Як гэта ён называў меня ў партызанах? Дядя тата. То ж придумал. Ты ему як тата быў. А гэта што яшчэ за слёзы? Не ведаю. Цяжка неяк стала. Няўжо не забыла яшчэ, а? Хацела забыць. 10 год не бачыла цябе і думала, што ўжо ўсё. От прыехаў ты сюды, зірнула я на цябе, і нешта такое ў грудях шавельнулася. Але думаю сабе, не трэба. Ты ўжо не той, я не тая. Навошта я табе трэба такая? Карцела спачатку дахапіцца за работу, каб дапамагчы табе. А можа, ты падумаеш, што я хачу падлашчыцца да цябе. Ну, няхай, думаю, ідзе ўсё, як ішло. А сёння да таго ж мне шкада цябе стала, што аж сэрца зашчымела. І зноў ты мне стаў блізкім і любым, Сцёпа. Здаецца, засланіла б я цябе ад усіх нягод. Але не трэба табе пра гэта ведаць. Чаму? А навошта? Тваё жыццё пайшло сваёй дарогай, маё сваёй. Што гаварыць аб маім жыцці? Няма яго ў мяне. Ганна, ты ж сама вінавата ў гэтым. Вінаваціць лягчэй за ўсё. Опусціла рукі. А жанчына ты здаровая, ну, прыгожая. Нікому я не трэба такая. Маладых дзеваць няма куды. Ну, вось. А моя песня спета. Мне вось толькі сына шкада. Зачапіла твоя Люда яго маладое сэрца, месца хлопец не знаходзіць сабе. Ну, Ганна, гэта яшчэ 10 разоў пераменіцца можа. А табе рана в бабулькі падавацца, рана. А гэта, відаць, неўзабаве будзе адзіная моя уцеха. Ды прачніся ты, ну, да галаву вышэй падымі. Ты так могла сваё жыццё пастроіць, што ўсё вакол звенела б. Жанчына ты здаровая, кроў з малаком. Ты ж любую девку за пояс заткнешь. А яна пелёнкі для внукаў рыхтуе. Да я, можа, горы перавернула б, каб... Каб што? Каб ты застаўся ў нас. Не ведаю. Забіць мяне мала. За што? Што я з табой натварыла, га? Позна шкадаваць. А я ведаю, ты мне гэтага ніколі не даруеш. Да ну, хіба справа ў табе, Ганна? Толькі ўва Да мне, не. толькі ўва мне. Это же я подбила баб на рынок. За мяне ты адправіў шэфаў. Думаеш, я такі нічога не разумею? Всё роўна не вернеш ужо. Ну, удар ты мяне, ці што? Далі Бог, мне лягчэй будзе, і сабе сэрца адвядзеш. Ну, кінь, Ганна, кінь. І так на сэрца моташна, кінь. Сцёпа, родны ты мой. Ну, я не прашу тебе дараваць. Не даруй, правильно. Але одно прашу, не злуй ты на мяне. Я у нитку выцягнуся, дзень і ноч працаваць буду, каб толькі паменшыць сваю віну перад табой і перад калгасам. У горад паеду, на калені стану перад тваёй жонкай і ўгавару яе вярнуцца да цябе. Ты думаеш, я не бачу, як табе лёгка, што яна паехала? А з-за каго? Зноў жа з-за мяне. Але яна, Сцёпа, вернецца. Усё будзе добра, будзеце жыць. А ўсё, ну, што было між намі, не вернецца. Не трэба. Хоць люблю і буду любіць цябе, можа, больш, чым калі-небудзь. Ну, а за ўсё добрае, што было між намі, дазволь мне, Сцёпа, у апошні раз падзякаваць табе. Ганна абняла Лагуту і пацалавала. Ну вось, я і развіталася з табой. Назаўсёды, Сцёпа. Уваходзіць Ксана з чамаданам у руцэ. Яна прыехала з гораду. Ганна збянтэжылася спачатку, але ўзяла сябе ў рукі і выйшла з хаты. Ксана, ты калі паспела прыехаць? Ты ж мне пісаў, прыязджай хутчэй. Так. Скажы Верамейчыку, што я паехала ў горад не з-за Ганны. Тая толькі што вісела ў цябе на шыі. Вось я і прыехала. Ну што ж, вядзі куды трэба. Скажу. Скажу, як ты атруціў і растаптаў маё жыццё. Не падыходзь. Ксана, давай паспрабуем спакойна пагаварыць з табой. Давай, ну. У цябе яшчэ хапае нахабства спакойна гаварыць і глядзець мне ў вочы. Ксана. Не падыходзь, кажу. Нам няма аб чым гаварыць з табой. Ксана, я ўсё ж хачу, каб ты выслухала мяне і паверыла мне. Я ўсё жыццё табе верыла. Верыла нават тады, калі 4 гады нічога не ведала пра цябе. Я верыла, што ты жывы, і рана ці позна мы зноў сустрэнемся, каб ніколі ўжо больш не разлучацца. І Людачка, яшчэ ж горкае дзіця была, што яна разумела тады? Таксама жыла гэтай надзеяй. Калі мы сустрэліся пасля вайны, я ж гатова была на край свету пайсці за табой. Ехаў ты ў гэты калгас. Я тады не ведала, чаму ты выбраў самы горшы, самы занепалы ва ўсім раёне калгас. Ты сказаў, што знарок выбраў такі. І я паверыла. І я ні слова табе не сказала. Сабралася і паехала. І прыехала на пасмешышча Ганне. Але мала таго, што ты ў душы ўсё апаганіў, дык ты дачку яшчэ адабраў. Угаварыў, каб не вярталася да мяне. Люду ніхто не ўгаварваў, Ксана. Яна сама засталася тут. А чаго яна засталася? Што ёй тут трэба? Ты, як бацька, не мог яе пераканаць, каб падумала пра далейшае жыццё. Што яна знайшла ў самадзейнасці гэтай? Навошта яна ёй? Ксана, ну ты ж яе нідзе не прыстроіла. А адгэтуль, між іншым, яе пасылаюць на курсы. Пасля будзе загадваць хатай чытальняй, паступіць в завочны бібліятэчны інстытут, і ўсёй гэтай трагедыі прыйдзе канец. А ты ведаеш, як ёй закруціў галаву сын Ганны? Хто, Колька? Ну? Да ну, кінь ты. Ну, што? Зараз пад'язджаем да вёскі, і яна пачула, што Колька ў хаце чытальні спеўку праводзіць. Дык як шугане з машыны стрымглаў, толькі пяткі заблішчэлі. На двор з крыкам і слязьмі бягуць дзяўчаты з Клавай наперадзе. За імі гоніцца дзед Ахрэмскі і ком. Што гэта там, а? Мамачка! Мамачка, ну? Да чаго ён ад нас хоча? Хто? Да дзед Ахрэм. А, за матчыны спадніцы пахаваліся. І тут знайду вас. А ты чаго да іх прычапіўся? Ты навошта іх прывяла сюды, а? Навошта мой двор паганіш? Чаму не вядзеш іх туды, куды ўсе добрыя людзі пашлі? Да сціхні ты, тата. Можна падумаць, што старому Ахрэму так больш за ўсіх трэба. Ох, і стрычаць. Мне, можа, нічога не трэба. Нядоўга мне засталось таптацца на гэтай зямлі. Але дзецям, унукам маім і тваім трэба. А ты заступніцай іх стала. Ось бач, Вось бачыш, які верхва пашоў па сялу супроць такіх абібокаў, як вы. Ад вас жа і Бог, і людзі адступіліся. Бог бачыць праўду, нічога. Уваходзіць Лагута. Ён сеў на сталюгу і моўчкі глядзіць на жанчын. Ну, што ж далей рабіць будзем? Маўчым, значыцца. Ну, чаго змоўклі, а? Чаму вочы ў зямлю хаваеце? Сорамна? А я вось зараз вазьму і паклічу ўсё сяло сюды, на суд. Вось няхай паглядзяць на такіх, як вы. Здурэў. Ты не шумі, не шумі, дзед, не шумі. А што? Сцяўшы зубы, справе не паможаш. А справа наша, проста скажам, дрэнь. Вось пазванілі мне сёння з сельсавета і кажуць, што бюро надвор'я абяцае ў бліжэйшыя дні зацяжныя дажджы. Дажджы? Так, чаго добрага, вось і зараз палье. Ой, гэта ж усё ж на поле лясне. Вось у тым ты справа. Дык трэба ж хутчэй хлеб ратаваць. І як мага хутчэй. Ну, дык чаго ж ты час марудзіш з гэтымі латругамі? Ты аб якіх латруг гаворыш, дзед? А вось цэлае кодло сабралося. Ну, гэта ты дарма зневажаеш людзей. І Матрона, і Аўгіння, і Тэкля, жанчыны гаспадарлівыя і паважаныя ў нашым сяле. І грэбаваць мы імі не дазволім. А хто ж гэта не дазволіць? Хто? Праўленне калгаса, вось хто. Сабраліся мы сёння, памеркавалі, што рабіць, і рашылі аб'явіць трывожнае становішча. Трэба ратаваць ерану. І вось тут, цётачкі мае, наша праўленне просіць і вашай дапамогі. Нашай? Іх дапамогі? Так, іх дапамогі. А што ж мы, якія абсеўкі, па-твойму, ці што? А мы ўжо не людзі, ці што? А хто вас за людзей лічыць? Будуць лічыць. Аго. І годзе аб гэтым. Ды магу я спакойна гаварыць пра такіх. А ты паспрабуй, паспрабуй. І, між іншым, катэгарычна забараняю кійком пагражаць, даволі. Божухна ты мой, і кійком ужо нельга замахнуцца. Просім мы вас, цётачкі, стаць дзесяцідворкамі. Якімі гэта дзесяцідворкамі? Ага. Вызначылі мы чалавек 15, ведаеце, такіх сталых, паважаных калгасніц і калгаснікаў, і за кожным з іх, значыць, мы замацавалі па 10 двароў. Ага. Гэта што, у госці да іх хадзіць? Можна і з гасцей пачаць, калі ласка. Але самая галоўная ваша задача гэта сёння пасля абеда вывесці ўсіх у поле. Ага. І вось кожны з вас, значыць, будзе адказваць за свае 10 двароў. А хто ж нас такіх паслухае? Так вось такіх, як вы, і паслухаюць. Калі людзі ўбачаць, што вось Матруна, Аўгіння, Тэкля, да яшчэ некалькі такіх, просяць людзей на работу выйсці. У каго б я хацеў бачыць, язык паварушыцца сказаць, што я не пайду, а? Да за вамі цэлымі чародамі пойдуць. Няўжо ў людзей сумленне ўскалыхнецца, калі яны ўбачаць, што наперадзе вы ідзеце, ну? Чакай, чакай, старшыня, а пра маю Ганну не было гамонкі на праўленні? А як жа была? А вось Ганну мы просім прыняць брыгаду Халімончыка, які не спраўляецца. Глянь, Матрона. Як думаеш аб гэтым, Ганна? Для Ганны і для ўсіх жанчын усё гэта было так нечакана, што некаторы час яны проста апамятацца не маглі. Колькі год іх за людзей не лічылі ў калгасе, а тут ім адразу такую справу даверылі. Яны ўсе сілы прыклалі б, каб апраўдаць гэтае давер'е, але пайшлі дажджы, аб якіх перадавала бюро надвор'е, і лілі яны цэлы тыдзень. Ярына, якая засталася на полі, пагніла. Гэта быў цяжкі удар па калгасу і асабліва па Лагуту. Ён быў упэўнены, што именно ён вінаваты, што ярына засталася ў полі. У глыбокай душэўнай роспачы Лагута напіўся. Цёмным асеннім вечарам Ганна сустрэла яго п'янага і прывяла яго на кватэру. З якой прычыны набраўся, што хоць выкручвай цябе? Памінкі спраўляў. Па кім? Па сабе. А што такое? Верамейчык справу шые. Хоча ставіць на бюро. Будуць вызваляць ад старшыні. Завошта? За тое, што хлеб згнаіў і зноў пасадзіў калгас на 100 грамаў. За тое, што не даўся яму ў рукі, а ён хацеў абламаць мяне і зрабіць паслухмяным. Ну, еще за тое, что быццам семью за тебе разогнал. Да што ён? Што ён з глузду з'ехаў? Не думаю. Справу ён рыхтуе даволі разумна. Павёў за сабой парторга, некаторых камуністаў. Добра, ну добра, з хлебам-то яно можа і так. А з жонкай, ну, напэўна ж, не так. Да вось у тым-то і справа, што Ксане нашапталі тут чорт ведай чаго. Вось яна і махнула в горад. Сядзіць там у сваёй сяброўкі і перажывае. То ж трэба, а? Да чаго бабскія языкі даводзяць? Языкі людзям не завяжаш. Але сёння я паслаў Люду з пісьмом да Ксаны. Папрасіў яе як мага хутчэй прыехаць. Я ей скажу все, што калісьці было паміж мной і табой, партызанах. Яна жанчына з галавой, зразумее і вось скажа такім, як Верамейчык, што сям'я наша застанецца, як і была. Ніхто яе не парушыць. І ўсё стане на сваё месца. Я таксама думаю, Сцёпа, што ў цябе з сям'ёй всё абыдзецца добра. Ганна падышла да акна, расчыніла яго. А дождж быццам перастаў. І так хораша. А дзе гэта п'юць? В клубе. Гэта мой Колька спеўку праводзіць. Всё да агляду рыхтуецца. Колька. Як гэта ён называў меня ў партызанах? Дядя тата. То ж придумал. Ты яму як тата быў. А гэта што яшчэ за слёзы? Не ведаю. Цяжка неяк стала. Няўжо не забыла яшчэ? А? Хацела забыць. 10 год не бачыла цябе і думала, што ўжо ўсё. От прыехаў ты сюды, зірнула я на цябе, і нешта такое ў грудзях шавельнулася. Але думаю сабе, не трэба. Ты ўжо не той, я не тая. Навошта я табе трэба такая? Карцела спачатку да хапіцца за работу, каб дапамагчы табе. А можа, ты падумаеш, што я хачу падлашчыцца да цябе. Ну, няхай, думаю, ідзе ўсё, як ішло. А сёння да таго ж мне шкада цябе стала, што аж сэрца зашчымела. І зноў ты мне стаў блізкім і любым, Сцёпа. Здаецца, засланіл б я цябе ад усіх нягод. Але не трэба табе пра гэта ведаць. Чаму? А навошта? Тваё жыццё пайшло сваёй дарогай, маё сваёй. Што гаварыць аб маім жыцці? Няма яго ў мяне. Ганна, ты ж сама вінавата ў гэтым. Вінаваціць лягчэй за ўсё. Опусціла руки. А жанчына ты здаровая, ну, прыгожая. Нікому я не трэба такая. Маладых дзеваць няма куды. Ну, вось. А моя песня спета. Мне вось толькі сына шкада. Зачапіла твоя Люда яго маладое сэрца, месца хлопец не знаходзіць сабе. Ну, Ганна, гэта яшчэ 10 разоў пераменіцца можа. А табе рана в бабулькі падавацца, рана. А гэта, відаць, неўзабаве будзе адзіная моя уцеха. Ды прачніся ты, ну, да галаву вышэй падымі. Ты так могла сваё жыццё пастроіць, што ўсё вакол звенела б. Жанчына ты здаровая, кроў з малаком. Ты ж любую девку за пояс заткнешь. А яна пелёнкі для ўнукаў рыхтуе. Да я, можа, горы перавярнула б, каб... Каб што? Каб ты застаўся ў нас. Не ведаю. Забіць мяне мала. За што? Што я з табой натварыла, а? Позна шкадаваць. А я ведаю, ты мне гэтага ніколі не даруеш. Да ну, хіба справа ў табе, Ганна? Толькі ўва Да мне, не. толькі ўва мне. Это же я подбила баб на рынок. За мяне ты адправіў шэфаў. Думаеш, я такі нічога не разумею? Всё роўна не вернеш ужо. Ну, удар ты мяне, ці што? Далі Бог, мне лягчэй будзе, і сабе сэрца адвядзеш. Ну, кінь, Ганна, кінь. І так На сэрца моташна. Кінь. Степа, родный ты мой. Ну, я не прошу тебе даровать. Не даруй, правильно. Але одно прошу. Не злуй ты на мяне. Я у нитку выцягнуся. День и ночь працаваць буду, каб толькі паменшыць сваю віну перад табой і перад калгасам. У город поеду, на колени стану перед твоей жонкой и уговору яе вернуться до тебе. Ты думаешь, я не бачу, як табе лёгка, што яна поехала? А за каго? Зноў жа за мяне. Але яна, Степа, вернется, все будет добра, будете жить. А все, ну, что было между нами, не вернется, не трэба. Хоть люблю и буду любить тебе, может, больше, чем калі-небудзь. Ну, але ўсё добрае, што было між намі, дазволь мне, Степа, у апошні раз падзякаваць тебе. Ганна абняла Лагуту і пацалавала. Ну, вось, я і развіталася з табой. Назаўсёды, Степа. Уваходзіць Ксана з чамаданам у руцэ. Яна прыехала з гораду. Ганна збянтэжылася спачатку, але ўзяла сябе ў рукі і выйшла з хаты. Ксана, ты калі паспела прыехаць? Ты ж мне пісаў, прыязджай хутчэй. Так. Скажи Верамейчыку, што я поехала ў горад не з-за Ганны. Тая толькі што вісела ў тебе на шыі. Вось я і прыехала. Ну што ж, вядзі куды трэба. Скажу. Скажу, як ты атруціў і растаптаў маё жыццё. Не падыходзь! Ксана, давай паспрабуем спакойна пагаварыць з табой. Давай, ну. У цябе яшчэ хапае нахабства спакойна гаварыць і глядзець мне ў вочы. Ксана. Не падыходзь, кажу. Нам няма аб чым гаварыць з табой. Ксана, я все ж хочу, каб ты выслухала мяне і поверила мне. Я ўсё жыццё табе верыла. Верыла нават тады, калі 4 гады нічога не ведала пра цябе. Я верыла, што ты жывы, і рана ці позна мы зноў сустрэнемся, каб ніколі ўжо больш не разлучацца. І Людачка, яшчэ ж горкае дзіця была, што яна разумела тады? Таксама жыла гэтай надзеяй. Калі мы сустрэліся пасля вайны, я ж гатова была на край свету пайсці за табой. Ехаў ты ў гэты калгас. Я тады не ведала, чаму ты выбраў самы горшы, самы занепалы ва ўсім раёне калгас. Ты сказаў, што знарок выбраў такі. І я поверила. І я ні слова табе не сказала. Сабралася і паехала. І прыехала на пасмешышча Ганне. Але мала таго, што ты ў душы ўсё апаганіў, дык ты дачку яшчэ адабраў. Угаварыў, каб не вярталася да мяне. Люду ніхто не уговаривал, Ксана. Яна сама засталася тут. А чаго яна засталася? Што ёй тут трэба? Ты, як бацька, не мог яе пераканаць, каб падумала пра далейшае жыццё. Што яна знайшла ў самадзейнасці гэтай? Навошта яна ёй? Ксана, ну ты ж яе нідзе не прыстроіла. А адгэтуль, між іншым, яе пасылаюць на курсы. Пасля будзе загадваць хатай чытальняй, поступить в заочный библиотечный институт, и всей этой трагедии придет конец. А ты ведаеш, як ёй закруціў галаву сын Ганны? Кто, Колька? Ну? Да ну, кінь ты. Ну, что? Зараз пад'язджаем да вёскі, і яна пачула, што Колька ў хаце чытальні спеўку праводзіць. Дык як шугане з машыны стрымглаў, толькі пяткі заблішчэлі. Радасная, усхваляваная прыбегла Люда. Ну, всё. Што ўсё? Еду на курсы. Ну? Хто гэта едзе? Я! Колька дамовіўся ў райкоме камсамола. Так. Ну што ж, я так і ведала. Мамочка, что ты? Людачка, ты пасля аб усім дазнаешся. Ксана, ты куды? Я ведаю, куды. Мама! Люда, ты не перашкаджай нам пагаварыць. Заставайся дома. Лагута пабег услед за Ксанай. Люда стаіць разгубленая сярод хаты. У акне паказаўся Колька. Люда! Люда! Ой, зноў ты як з-за куста. А ты чаго так хутка пабегла дамоў? Я нічога не разумею, што тут дзеецца. А ў чым справа? Нешта здарылася, а што, не ведаю. Ты прабач мяне, Люда, але твая мама круціць носам. Я ж толькі што прывезла яе з гораду. Ну, відаць, і зноў паімчалася назад. Ну і што ёй тут не сядзіцца? А тата так перажывае. Бачу я, што яна хоча выманіць яго адгэтуль. Чым такое жыццё, дык лепш ужо адно што-небудзь. Ці туды, ці сюды. Слухай, Люда, а што, калі, скажам, яны туды? Ну і я з імі. Што мне застанецца рабіць? Як гэта што? А хата-чытальня, а бібліятэка наша, а драматычны гурток? Ты ж сама загарэлася на гэту работу, сама напрасілася на курсы. А цяпер што ж, у кусты? Ад мамінай спадніцы не можаш адарвацца. Ну што я застануся тут адна? Ну чаму ж адна? А ўсе мы? Чуеш? Ты ж з імі працавала на полі, будзеш працаваць у хаце-чытальні. Цябе ж любяць нашы дзяўчаты, зразумей ты гэта. Не ўсе, положим. А, ну так на Клаву ты не звяртай увагі. Яна ж наогул мехам хлопнутая. Узяла сабе ў галаву, што выйдзе за мяне замуж. А на што яна мне здалася? Адным словом, не адпусцім мы цябе, і ўсё. Хто гэта мы? Камсамольская арганізацыя. І я, як сакратар, заяўляю табе аб гэтым афіцыйна. І заадно даю адну нагрузку. Якую нагрузку? Люда, да ад'езду на курсы я пастаўлю спектакль. І ты ў ім будзеш іграць галоўную ролю. І яшчэ мне не хапала. Люда, так п'еса ж якая, каб ты толькі ведала. Усе калгасныя гурткі на расхват узялі. Я вось ледзь выпрасіў перапісаць ад рукі. Вось, калі ласка. Колька вымае з кішэні сшытак. А як называецца? «Будь со мной». Гераічная драма ў адным акце. А хто напісаў? Хто напісаў? Чакай, чакай. Ай, ну скажы на міласць, забыўся перапісаць прозвішча аўтара. Хутчэй за ўсё Карнейчук ці Крапіва. Ну, гэта ж не важна. Словом, ролі для цябе, Людачка, захлынуцца можна. А пра што гэта? Якраз пра цябе. Таксама адна дзяўчына прыехала ў калгас да сваіх бацькоў. Ну і хоча вярнуцца назад у горад. Цікава. Цікава, дальбог цікава. Ты толькі вось паслухай. А, вось. Сцэна Сашы і Наташы. Наташа, дзяўчына з гораду, будзеш іграць ты. Саша, калгасны хлапец. Ён пакахаў Наташу. Сашу буду іграць я. Вот дык вось. Наташа. Не-не, не прасі мяне, Саша. Не застануся я ў калгасе. Саша. Наташа, няўжо ты не чытала ў газетах, што калгасам патрэбны спецыялісты? Наташа. А які ж я спецыяліст? Саша. Ты будзеш ім. Мы навучым цябе даглядаць цялят. І ты будзеш карыснай адзінкай для калгаса, для народа, для дзяржавы. Наташа. Саша, мілы мой, як мне хораша з табою. Саша. Наташа, мілая мая, як мне хораша з табой. Наташа. Я застаюся. О, як самаадданна я буду дапамагаць калгаснаму будаўніцтву. Саша. І табе дапаможа маё невычэрпнае, як акіян, каханне. Дык дазволь мне, чалавеку, які хоча счапіць сваю руку з тваёй і пайсці па адной дарозе да самого канца нашага светлага, сонечнага, радаснага, шчаслівага, прамяністага жыцця, сказаць табе аб сваім каханні наступным чынам. Захоплены сваёй роляй, Колька абняў Люду і натхнёна пацалаваў. У гэты час ля расчыненага вакна, як з-пад зямлі, вырасла Клава. Люда, Колька, што вы робіце? Люда, не слухай яго, Люда, ён падманіў цябе. Гэта ён сам напісаў гэтую п'есу, каб ты ў ёй іграла. Сам, сам. Я бачыла, як ён зачыняўся ў хаце чытальні і цэлыя ночы пісаў яе там. Так, я сам напісаў. Напісаў і парву зараз. Мне ўжо не трэба. Я сваю ролю сыграў. А вось ты чаго за мною сочыш? Колька выскаквае праз акно і гоніцца за Клавай. Люда разгубленая і ўзрушаная. Яна сабрала шматкі разарванага сшытка і прыціснула да грудзей. У хату павольна ўвайшоў Лагута, цяжка апусціўся ў крэсла. Люда, як зачараваная, падышла да бацькі, паклала яму рукі на плечы. Ты, Люда, Я, тата. Рукі ў цябе нейкія гарачыя, а? Гэта ад таго, тата, што мне зараз так хораша. Так хораша. Чуеш, дзяўчаты спяваюць, а мне здаецца, што гэта ў грудзях маіх пяе нехта. За вокнамі цёмная асенняя ноч, а я бачу заліты сонцам свет. І ўсюды так светла-светла. Ось так усё жыццё было б лёгка на сэрцы. У мяне, у цябе і ў мамы. Вяртаецца Коля. Прабачце, дядя тата. А, Коля? Я дядя тата. Ну, праходзь, чаго стаў там. Так вось справы якія, Коля, а? Нічога, справы паправім. Ты думаеш? А чаго там? Вы толькі Ксане Кірылаўне дапамажыце асвоіцца тут, а астатні ў нас пойдзе лягчэй. Так ты же сам бачыш, Коль, як з Іраной усё выйшла. А вы ведаеце, як народ узлаваўся за Ірыну? На каго? На самога сябе. Не вашы людзі вінаваты, што хлеб згніў. Сябе за душу грызуць. І папомніце маё слова, Сцяпан Пятровіч. Возьмемся за бульбу, усе выйдуць на уборку. Твае б словы, ды Богу вушы, Коль. А за моладзь я ва ўсякім выпадку ручаюся. Я ж так павярнуў справу са сваімі камсамольцамі, што амаль усю моладзь уцягнулі ў самадзейнасць. О, чуеце, што робіцца ў хаце-чытальні? Цяпер жа з іх вяроўкі можна віць. Вось я ім і закачу ультыматум. Хочаце ехаць на раённы абласны агляд? А яны, ох, як хочуць. Хочаце займацца ў гуртках самадзейнасці? Давай на бульбу. А іначай усіх павыключаем з гурткоў, і ніхто ў раён і носа не пакажа. Праўда, Люда? Ага. І пойдуць? Пойдуць. І ты пойдзеш. Сцяпан Пятровіч, ну не пушчайце вы яе ў горад. Ну што з таго, што маці не хоча тут? Дык і табе абавязкова імчацца за ёй. Ты ж, калі на тое пайшло, камсамолка. І дзе зараз, як не ў калгасе, павінна быць тваё камсамольскае сумленне, а? Ну сама ж падумай. Сцяпан Пятровіч, дапамажыце. І Люда ўжо гатова была застацца ў калгасе. Але маць яе, Ксана Кірылаўна, рашыла пакінуць калгас. Ужо з самага ранку яна сядзіць у кабінеце сакратара райкома партыі Нарановіча і ўпрашвае яго перавесці Лагуту ў які другі калгас. Ксана баіцца за сваю сям'ю. Яна не хоча, каб Лагута працаваў у тым калгасе, дзе Ганна. Але нечакана для ўсіх на парозе кабінета з'явілася сама Ганна. А вось гэта ўжо нечэсна, Ксенія Кірылаўна. Што табе трэба яшчэ ад мяне, Ганна? Ну, чаго ты забегла наперад, расказала ўсё пра мяне, калі я сама прыйшла сказаць? Пра што вы прыйшлі сказаць? За Лагуту хачу заступіцца. А што з ім? Ад старшынства вызваляюць. А хіба ён вінаваты? А хто? Я. За мяне. І яшчэ такіх дурных, як я, Лагута адправіў шэфаў. За мяне яму зараз душу вывернулі. Рабіце са мной што хочаце. Пад суд аддайце, слова супроць не скажу. Толькі заступіцеся за яго. Яго ж там з'ядуць верамейчыкі. А завошта? Хіба ён неправільна зрабіў? Хіба трэба чалавека са свету зжываць за тое, што ён нарэшце бярэ ў свае рукі калгас і хоча навесці там парадак? А з людзьмі нашага калгаса іначай жа нельга. Вы ж толькі падумайце. У нашым калгасе чалавек 100 здаровых была. І вось замест таго іхню выцягнуць на поле. Мы зараз разбяремся, хто ў чым вінаваты. Я сказала, хто. Мне кару давайце, а ён павінен застацца ў калгасе старшынёй. Табе, відаць, больш нічога і не трэба. Эх, баба ты, баба Ксенія Кірылаўна, прабач мяне. Наслухалася розных бабскіх плётак і прыбегла сюды ў галаву чалавеку чмуціць. Быццам яму няма чаго рабіць, акрамя бзык твой таймаваць. Ты ж таксама прыбегла. Але чаго? Чаго? Я хачу праўду бараніць, чалавека ратаваць. А ты як ратуеш яго? Кінула, рынула, у горад пабегла. А яму там няма каму бульбы зварыць, сарочку памыць. Надоечы вымак пад дажджом, дык ледзь ва ўсім доме сухую сарочку знайшла. Добра, што хоць ты паспачувала. Так, паспачувала. І ты, канешне, упэўнена, што не здарма. Я думаю. Думалка твая не туды павернута. От што я табе скажу. А калі б ты падумала, як трэба, то сама б здагадалася, што яму засталося толькі плюнуць у мой бок за ўсё, што я натварыла яму, хоць і не хацела таго. Ну, а калі на тое пайшло, дык скажу табе, Аксіначка моя, ўсю праўду. Так, люблю я твайго Сцяпана. З гэтага і пачынала. 12 год нашу ў сэрцы любоў гэту, як гарачы камень. І цяжка, і балюча, а цёпла. Жыццё нас у вайну звяло так, што блізка адзін аднаму ў вочы паглядзелі. Всё на вайну спісвай, вытрымае. А так можа казаць толькі той, хто не варыўся ў ёй, у вайне ў гэтай. Няхай бы і век не было. Не думай, што мне было соладка. Веру, веру. Але ты не тулялася па лесе, галодная, раненая, з хворым сынам на руках, хаваючыся ад паліцаяў. Гэта шчасце маё, што я натыкнулася на атрад Сцяпана Пятровіча. Шчасце, што ён не пакінуў мяне. Помню, прарываліся з блакады. Трое сутак, дзень і ноч, шлі па непраходных балотах, галодныя, змардаваныя, раненые. Сам Степан Петрович ледзь ногі цягнуў, а сына майго Кольку увесь час на руках нёс. А хлапчук, бадай, што паміраў ужо. Пасля ранілі Сцяпана. Я амаль месяц не адыходзіла ад яго. Лячыць асабліва не было чым. Гаіла боль гарачай слязой ды цёплым словам. Яно тады дапамагала. Вось так не заўважыла, як сэрцам прыраднілася да яго. Хоць і ведала пра цябе і дачку. Ведала, што не навечна гэта ў мяне з ім. Вот так яно і выйшла. А цяпер от зноў сустрэліся, да ўжо не тымі. Быццам вораг я зараз яму. Да я на яго месцы забіла б такую за ўсё, што натварыла яму. Ну, а калі б у яго што і засталося да мяне, дык скажу табе, як роднай сястры. Ты 4 гады была адна, я 12. Ведаю, як гэта соладка. Ворагу свайму не зычу. Ну, а ты ж, Аксіння, не вораг мне. Тое, што люблю, застанецца пры мне. Ні цябе, ні яго гэта не тычыцца. І рушыць тваю сям'ю не буду. А вось ты, Аксіння, рушыш яе. Рушыш! Тут твой муж знайшоў сваё месца ў жыцці, а ты хочаш яго сарваць адтуль. І сама круціш хвастом, не ведаеш, на якое месца сесці. Вось ты ў горадзе жыла, кажуць, майстрам была. Ну чаму б табе не навучыць нашых дзяўчат, каб яны сабе самі шылі, а не куплялі ў магазинах сукенкі, да чорт ведама як і на каго шытыя. Да табе ж бы у ногі пакланіліся, рукі б пацалавалі. А ты... Ксана закрыла далонямі твар. Па ўсім відаць, што плача, але не хоча паказаць слёзы. Ганна села з ёй поплеч і прыхінула да сябе. Эх, бабы мы, бабы, Аксіначка ты моя. На другі дзень раніцай Верамейчык зноў быў у калгасе. Сёння якраз павінна пачацца ўборка бульбы. Але не гэта прымусіла Верамейчыка ў такую рань прымчацца ў калгас. Ён рыхтуе справу Лагуты. Самога Лагуты зараз няма. Ён паехаў у МТС, і Верамейчык зачыніўся ў праўленні калгаса. Спачатку ён выклікаў да сябе сакратара камсамольскай арганізацыі Кольку і пад пагрозай выключэння яго з камсамола прапанаваў яму выступіць на агульным сходзе супроць Лагуты. Колька адмовіўся. Раз'юшаны Верамейчык выгнаў Кольку і выклікаў да сябе Матрону, Тэклю і Аўгінню. Добрый день вам, у Добрый день. Вітаю, цётачкі, вітаю, вітаю. А дзе старшыня? А ён у МТС зараз. А як же гэта? Выклікаў, сам МТС паімчаўся? Гэта я вас выклікаў. Ну, сядайце, сядайце. А, дзякую. Ну, як, цётачкі, жыццё маладое? Ай, якое там ужо маладое. Мадзеем яшчэ сяк-так. А на рынок, калі едзеце? Пасля, як з бульбай управімся. Ад таго яшчэ ніяк ачухацца не можам. Так гэта праўда, што Лагута вас за спадніцы пасцягваў з машыны? Ой, такі ўжо сорам быў, ей-богу, праўда, што і вочы на белы свет не глядзелі. Думала, што вот-вот пацягне. Ага. Ну і не пацягнуў? Ды, здаецца, не. Можа, з вас которую? Быццам бы не. А, можа, і сцебануў которую, але са зла, мабыць, не пачула. Так. Верамейчык запісвае ўсё ў блакнот. Так, значыць, акрамя грубага адміністрацыйнага націску, ужыў яшчэ фізычныя дзеянні. Ужыў, ужыў. Так. Ну і што ж? Ой, а пасля што было? Божачка ты мой мілы. Ой, нарабіў такога, што хоць ты скрозь зямлю праваліся. Нарабіў, і бо праўда нарабіў. Я дык да 10-го калена пракляла яго. Кляцьба, цётачкі, гэта глупства. А вось будзе у нас сход калгаснікаў, вось вы і выступіце. Раскажыце сходу, як Лагута шкуматаў на вас спадніцы. І дубцом лупцаваў, за што, між іншым, ён павінен адказваць яшчэ і ў крымінальным парадку. А, чакай, чакай, чакай. Кажаш, на сходзе выступіць? Ага. І нагаварыць на старшыню, што за спадніцы пасцягваў. Не, нагаворы ад вас ніхто не патрабуе, а праўду сказаць трэба. Даражэнькі ты мой, калі казаць праўду, дык ён правільна зрабіў. І не памыліўся, каб сапраўды такі адлупцаваў бы дубцом, як мае быць. Ой, ей-богу, праўда. Што такое? Не іначай, як мядзведзь недзе ў лесе здох. І з якога гэта часу на вас такое прасвятленне найшло? З таго часу, як мужык мой прасвятліў мяне. Быццам бы толькі цябе адной, ей-богу, праўда. Мне мой можа большага часу даў, і то я не хвалюся. Так, значит, хвостами завилялі перед самодуром старшынёй, га? А Ну нам што? няма чаго віляць. А тое, што мы сапраўды такі вінаваты перад ім, дык тут ужо і казаць няма. Вінаватыя, вінаватыя. У праўленне заходзіць Лагута. Ён толькі што з МТС. Добрый день. Добрый день, добрый день. Что это тут за сессия, а? Да вот зайшлі спытаць у цябе, старшыня, Ну-ну-ну. як дзесяцідворкі. Так. Праўда гэта ці не, што на ўборцы бульбы шостую асьміну будуць даваць калгасніку? Ага. Праўда, праўда. Праўда. Але тым, хто на уборку выйдзе. О, О, вось так так. добра, так хадзем, бабы, па хатах народ збіраць. Пайшлі, Ну, пайшлі, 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 пойдем. пайшлі. Так вот, значыцца, шостую Шостую. асьміну. О, добра. О. Жанчыны пайшлі з праўлення. Значыць, подкупам хочаш выманіць людзей на поле? Гэта не подкуп, а законная норма. Гэта палітычнае распутства, калі хочаш ведаць. Спачатку сумленнай працы яны павінны змыць кляймо прагульчыкаў, а пасля яшчэ трэба падумаць. Але раней за ўсё неабходна разлічыцца з пастаўкамі і насенныя фонды засыпаць. Ты што ж хочаш? Каб і уборка бульбы сарвалася? А ты хочаш за кошт калгаса для ўсіх добрым быць, каб людзі пра твои грахі маўчалі. І таму і настроіў супраць мяне ўсю камсамольскую арганізацыю. Нават заядлыя прагульшчыкі і тыя супраць мяне. Не, Лагута, нам дваім тут не працаваць. Даволі ў жмуркі гуляць. Сёння ж увечары збіраем бюро і будзем ставіць пытанне аб тваім вызваленні. Вельмі дорага абышліся калгасу твае эксперыменты. А каб яны не абышліся яшчэ даражэй, заўтра ж еду ў горад і яшчэ прывязу чалавек 70 на уборку. На гэты раз табе не ўдасца прагнаць іх. Як я разумею, будзе наадварот. Што ж, мяне прагоняць? Там будзе відаць. Ну што ж, паспрабуй. Так, яшчэ члены бюро не ведаюць пра тваю п'янку і всю гэтую валтузню з жонкай і Ганнай. Ну, ты ведаеш што, Верамейчык, Ты в гэтай справу свой нос не суй. А гэтыя справы не твой уласны партабак. У кішэні не схаваеш. Вось ты даў слова, што твоя жонка прыедзе і сама ўсё скажа. А праўда я тебе так сказаў. Ну дзе ж яна, а? Яна ж прыязджала. Чаму не заступілася за цябе? Чаму ў той жа вечар назад паехала, а? Маўчыш? А вось калі ўсе гэтыя пытанні паставіць перад табой на бюро, прыйдзецца адказваць. А там невядома, як паглядзяць на гэта. Магчыма, прыйдзецца ставіць пытанне аб тваёй партыйнасці. Ты ж ведаеш, за п'янку і бытавую разбэшчанасць па галоўцы не гладзяць. Ты ведаеш, што, Верамейчык? Ну? Ідзі ты адгэтуль да чортавай матары. Што? Гэта пакуль по-добраму. Ну, ты што, не пахмяляўся? Ідзі, пакуль самога не адпіліў. Лагута хапіў табурэтку і замахнуўся на Верамейчыка. Той з перапуду кінуўся ў дзверы і ледзь не збіў з ног сакратара райкома Нарановича. Таварыш Наранович, Павел Андреевич, гэта ж ён ледзь не агрэў мяне табурэткай. О, паглядзіце. Ды не можа быць. Таварыш Лагута убачыў, што выходзіць сакратар райкома, ну і спяшаецца падаць мне табурэтку. Ну, давай, давай. Наранович бярэ з рук Лагуты табурэтку і садіцца. На бюро да нас прыехалі. Ты угадал, на бюро. Вельмі добра. Павел Андреевич, а то ён бы нам усе галовы падшчапаў. А няўжо ён такі буян? Не кажыце, і свет такога не бачыў. Не ведаў я, таварыш Лагута, што ты такі герой. Ніхто табе пад руку не трапляе. Ні Верамейчык, ні шэфы. Не толькі па раёну, па ўсёй вобласці звон пайшоў, як Лагута шэфаў прагнаў. Ну, думаю, на чале калгаса нарэшце стаў сапраўдны старшыня. Стаў, падняў энтузіязм людзей, і ніякая дапамога яму не трэба. Чалавеку застаецца толькі рапартаваць аб сваіх поспехах. Ну што ж, таварыш Лагута, рапартуй. А вы, бачу, любіце рапарты. Грэшны чалавек. Люблю, каюся. Тады вы дарма прыехалі. Пакуль нічым добрым я вас не магу суцешыць. А чаму не можаш? Раскажы сакратару, як згнаіў 12 гектараў ярыны. Это ж так прыемна будзе. Ну, Ох, як прыемна. А чего вы вздыхаете, Павел Андреевич? Чему вы не вздыхали раней, калі не менш 10 гектараў всего всякого тут под снегом заставалось? А вось тады гэта было не дзіўна, паколькі твои папярэднікі адзін за другім развальвалі калгас. А цябе ж паслалі, каб наладзіць яго. Паслалі, успакоіліся. Ну, рацыя, пад бокам МТС, партарганізацыя. Ну, вось таварыш Верамейчык. Ага. Занадта вы спадзяецеся на Верамейчыка і давяраеце яму. А чаму я павінен не давяраць яму? Ну? Таварыш 4 гады працаваў у райвыканкоме. 4. Выконваў усе даручэнні. Вось толькі што выконваў. А што ён сваё аддаваў? Я ўсё сваё жыццё аддаваў і аддаю партыі. Аддаеш, толькі з рук не выпускай. Ну, ведаеш, таварыш Лагута, вось абразіць чалавека, нават табурэткай на яго замахнуцца лягчэй за ўсё. А вось ты канкрэтна скажы, што ён табе зрабіў? Каб толькі мне. Ён жа калгасу перашкаджае. Ці не тым толькі, што хачу пазбавіць яго ад цябе. Менш за ўсё ты думаеш пра калгас. Табе самому важна ад мяне пазбавіцца. Я табе з першых дзён паперок глоткі косткай стаў. Стары манеўр. Не ведаю, ты, відаць, у манеўрах больш разбіраешся. А я з першых дзён, як прыехаў сюды, адразу сказаў, што ты неправільную лінію заняў да гэтага калгаса. Ты прыстроіўся ў хвост дырэктара МТС, які ўсю сваю увагу аддаваў толькі перадавым калгасам зоны. Туды і машыны, туды і лепшых спецыялістаў, і сам там днюеш і начуеш. Бо там ёсць чым пахваліцца, ёсць чаго скласці для начальства прыемны рапарт. А вось в наш калгас трэба было ў 5 разоў даць больш машын, людзей, а галоўнае, гэта мазгамі паварушыць, каб дадумацца, з якога боку пачаць ратаваць яго. А гэта не так проста і не так лёгка. Вось ты і махнуў рукой вслед за дырэктарам. Рашылі, возьмеце як-небудзь пасля. А няхай там Лагута сваімі сіламі аддуваецца. Ты што ж думаеш, гэта ім 12 гектараў засталіся б на полі, каб МТС падкінула мне больш машын, людзей, каб дапамаглі мне ўзняць тых абібокаў, якія ў калгасе палец аб палец не удараць. Так не, конечно. Куды прасцей поимчаться в город и выклянчить в обкоме 40-50 человек рабочих, якія кинули свои станки и приехали сюды. Ну, а калі прыехалі? Навошта было назад адсылаць? Пагарачыўся, Павел Андреевич. Пагарачыўся, я прызнаюся. Але што б вы зрабілі на маім месцы? Калі б да вас прыехалі шэфы, а назад на пустых машинах в город, поехали б калгасніцы на рынок, а прыехалі з майго завода мае таварышы, якія сапраўды думалі, што ў мяне тут не хапае рабочай сілы. Так як жа пасля ўсяго вочы было глядзець мне? Вядома, лягчэй згнаіць 12 гектараў ярыны, чым перажыць такі сорам. Табе не гэта важна. Табе важен сам факт, што я адмовіўся ад рабочай дапамогі і не выканаў твою установку. Табе не важна, што гэты факт абудзіў у людзей сумленне, ім сорамна стала, што за іх хтосьці працаваць павінен. Усе пагарэлі ад сораму. Ну, а тут як. Я і не апраўдваю недавнюю сваю выпіўку, не апраўдваю, але табе важен сам факт, што я выпіў. Тым больш за гэта грэюць і ў хвост, і ў грыву. Моя жонка поехала в город, ага, расклеилася, семья коммуниста. Значит, еще один минус, значит, можно уже ставить на бюро. И поставим, Ну, и поставим. став. Даволі ліберальнічаць. Не умеешь кіраваць, так не берися, а разваливать калгас ніхто табе не дазволіць. Вот, таварыш Народович, калі ласка, 9 гадзін раніцы. Ва ўсіх добрых калгасах людзі даўно ўжо на полі. А дзе ж твае? Ты даў слова, што ўсе выйдуць на поле, а? Дзе ж яны, а? Сапраўды, пора б ужо. Слухайце вы яго, ніхто і носу не пакажа. Каб яшчэ не згнаіў ярыну, у людзей была б якая-небудзь надзея на больш важкі працадзень. А цяпер ніякай надзеі няма, бо ён сам сваёй уласнай рукой звёў яе на нішто. Ды хто ж цяпер у поле выйдзе, а? І каго цяпер вініць, людзей? Не, ты вінаваты, таварыш Лагута. Праўда, сёння ты хочаш замаліць сваю віну перад калгаснікамі. Паабяцаў 5% валавога збору. Так, паабяцаў. Адсталым настроем патураеш. Замест таго, каб абужаць у народзе патрыятычны ўздым. Іх спрэчку нечакана перапыняе прыход Матруны. Яна цягне за руку сваю дачку Клаву. Не упирайся, да не упирайся, кажу табе, не упирайся, не упирайся. Что такое, тетя Матрона? У чем справа у вас, а? Гэта ж узяла сабе ў галаву, што ёй нельга працаваць на полі. Чаму? Збіраецца, бачыш, ехаць некуды пець песні. А пасля, кажа, застануся там вучыцца на тых, што пяюць. Дык баіцца на паветры голас папсуць. Ну ці чулі вы гэтага? Калі я ў дзеўках была, дык бывала на жніве, толькі таго і рабілі, што пелі. Ды як? Гейкнем, гейкнем, дык аж жыта палягае. І ні ў кого голас той не псуўся, калі ён у каго быў. А ў цябе што за голас? Няпраўда, ёсць у мяне голас. Мне Колька сказаў, што ёсць. А ты слухаеш гэтага баламута. Ён усім закруціў галовы. Аднаму кажа голас, другому кажа на скокі здатны, трэцяму яшчэ якую трасцу прыдумае. Дык усе шануючы вас, як павар'яцелі. Кожны вечар аж вокны ў селе дрыжаць ад іх песень ды скокаў. А мы да агляду рыхтуемся. Ну, дык вось, дачушачка, пакуль той агляд, я табе свой агляд зраблю. Людцы добрыя, паслухайце вы яе. І скажыце, няхай яна выкіне з галавы гэтыя агляды, ідзе лепш бульбу капаць. Давядзіце яе, калі ласка, да розуму, бо яна ж мяне не слухаецца. Ну што ж, гэта можна. Ну, ну сціхні, дачушачка, не румзай. Ну, ціха, ну, праспявай ім што-небудзь. І як яны скажуць, так яно няхай будзе. Ну, ходзі, ну, ходзі, ходзі, ну, ходзі, ну. Зачем тебя, я, милый мой, узнала? Ну. Зачем ты мне ответил на любовь? Ну. А вы спакайней, спакайней. Ах, лучше бы я горюшка не знала, не билось сердечко мое вновь. Не билось сердечко мое вновь. Так. Ну, якая будзе думка членаў камісіі па агляду маладога таленту? Во-во-во-во. Ну, По-моему, тетка Матруна, вы недооценили талент своей дочки. Голос ее есть и неблагий. На аглядах яшчэ горш бывае, нічога. По-моему, яна можа паехаць і будзе мець поспех. Толькі вось што, днямі я папярэдзіў Кольку, пакуль не зберем всю бульбу, пра агляд і гаворкі быць не можа. Гэта першае. А па-другое, хто не будзе працаваць на уборцы, няхай і не сніць пра агляды. Нікуды не пусцім, а наадварот павыключаем з усіх гурткоў. За што? А якое права маюць гультаі выступаць ад імя калгаса? Ага, даўно б так. А вот что голос на ветры псуется, так недавно я говорил с доктором. И что? Кажа, наадварот, на поле голос гарт набывае и становится еще звончейшим. Дык я ўжо і не ведаю, што рабіць. Дык затое я ведаю. Хадзем, артыстка пагарэлага тэатра, хадзем бульбу капаць. Хадзем. Ну вось, цяпер самі ўбачылі, таварыш Наранович, як ён заахвочвае калгаснікаў да працы. Так. Замест таго, каб уздзейнічаць на іх палітычную свядомасць, ён, акрамя подкупу, дзейнічае шуканствам. Так, хитер Лагута, ух, хитер. На хітрыках далёка не выйдзе. У праўленне ўваходзіць дзед Ахрэм з цэлай вязкай новых кошыкаў. Можна да цябе, старшыня? Можна, дед Ахрэм, можна. Прымай. А я только что бедаваў, что кошыкаў не хапае. А тут бач колькі накруціў. Так што ж табе за іх? Лаза дарэмная, а рукам усё роўна няма чого рабіць. Я табе напляту іх, што за граніцу вазамі вазіць можаш. Услед за бацькам прыбягае Ганна. Добрый день. Прывітанне бригадзіру. Ты навошта прынёс сюды кошыкі, га? Я сказала аднесці іх у мою бригаду. А што за святая такая твоя бригада? Старшыня больш ведае, якой брыгадзе яны пільней трэба. Вось я і прынёс яму. Правильно, дед Ахрэм, правильно, правильно. Дзіва што? Ха. Знайшоў топор под лаўкай. Я попросила старога наплесці іх, бо сёння ў чатырох маіх баб кошыкаў не хапіла. А ты што, немаведама каму аддасі? Няхай твае бабы пашукаюць тыя кошыкі, з якімі яны на рынок лётаюць. На весь калгас хопіць. Даволі ўжо дапякаць іх гэтым рынкам, таварыш Верамейчык. Досыць, асацярцела. Прывязаўся з гэтым рынкам, як сляпы да плота. Я не дазволю абражаць сябе кожным рыначным гандляркам. Я табе не гандлярка ўжо, а брыгадзір. Бригадир, бригадир бригады спекулянтаў. Я толькі дзіўлюся, як Лагута дазволіў назваць вас брыгадай. А што гэта брыгада? Горш за ўсе? Можа, і не горш, таварыш Наранович, але ў ёй няма ніякай партыйнай ці камсамольскай праслойкі. Так, гэта нікуды не варта. Аб чым жа я кажу? Прыйдзецца табе, таварыш Верамейчык, узяцца за гэту справу. Дык не магу жа я ўсе брыгады зоны ахапіць сваім кіраўніцтвам. А на што ўсе? З цябе хопіць і адной гэтай. Як гэта адной? Я вас не разумею, таварыш Наранович. А што тут разумець? Пойдзеш намеснікам брыгадзіра да Ганны. Я? Ты. А МТС? Знойдзем каго-небудзь. Ты, за што ж вы мяне так, таварыш Наранович? Не я, а бюро райкома. Для цябе ж лепш. А то который год, так сказать, кіруеш па лініі сельскай гаспадаркі, а, відаць, не ведаеш, як сноп трэба вязаць. Ці ж не праўда? Я по службе сваёй і не абавязан быў снапы вязаць. Ну, вось, а цяпер навучышся і снапы вязаць, і бульбу капаць. Ганна жанчына з вопытам дапаможа табе. Дык бюро сёння не будзе? Наадварот. Толькі вось пытанне будзе стаяць не пра Лагуту, а прыйдзецца пагаварыць пра тое, як МТС дапамагла Лагуце калгас з прарыву выцягнуць. Як дапусцілі, што 12 гектараў ерыны гноем узялося. А пакуль ідзі ў брыгаду і пацікаўся, чаму сапраўды народ у поле не выходзіць. Ганна дае ў рукі Верамейчыку два кошыкі. Бяры. Ну, хадземце, што? Верамейчык, нібы загіпнатызаваны, ідзе да выхаду. Ганна за ім. А з табой што будзем рабіць? Воля твоя. Вінаваты, ведаю. Нічога ты не ведаеш. Каб ты ведаў, як уз'еліся на мяне ў абкоме, табе б млосна стала. А за што? За то, што ўзяў твой грэх на сваю душу і падтрымаў твой пачын. Пачын? Які пачын? Ад шэфаў адмовіўся. Думаеш, гэта не пачын? Ды яшчэ які. Я ж на весь раён раструблю пра цябе. Няхай кожны старшыня, кожны калгаснік падумаюць нарэшце. Дакуль да іх з гораду будуць прыязджаць шэфы на уборку? Дакуль будзем патураць абібокам, якія не ўмеюць арганізаваць працоўную дысцыпліну ў сваіх калгасах? Карацей кажучы, даў слова, што твайму калгасу не спатрэбіцца больш прывозіць шэфаў на уборку. Правильно. А не падвядзеш? Не, не падвяду. Май на увазе. Мы цяпер адной вяровачкай звязаны. Выведзеш народ на бульбу, все даруюць. Праваліш, будзем памятаць да новых венікаў. Я зрабіў все. Я памяняў ледь не всех бригадиров, поставил людей опытных, працавітых. Ну, со старыми колгаснікамі параіўся, то и сё и подсказали. Так. Нарэшце, камуністаў агітатарам па хатах паслаў. Сам ледь не кожнаму в душу лазіў. Нарэшце паабяцаў 5% бульбы. Мала будзе, 10 дамо. Не можа быць, каб не пайшлі. Ты вось разумееш, калі народ не рушыць у поле, Верамейчык будзе правы. Выйдзе так, што ты сапраўды зняверыў калгаснікаў у працадзень. Ну і хочаш не хочаш, а прыйдзецца зноў прасіць народ з гораду. Не, ні в якім разе, не. Ну а што ты зробіш? Не можа быць, каб зараз у людзей сумленне загаварыла. Аб якім сумленні ты мне гаворыш тут? Калі маладыя, здаровыя байбакі лындаюць з духавымі інструментамі па вуліцах. Вось зараз ехаў да цябе, сустрэў двух. А, так гэта ж по моему загаду. Сабраў я весь духавы аркестр. І дамовіўся, як толькі збярэцца народ у поле, праводзіць яго з музыкай. З поля таксама з музыкай. Ага, пайшлі. Пайшлі, Пал Андреевич, пайшлі, родны мой. Лагута схапіў Нарановича і пачаў кружыць яго. Уваходзіць Ксана. Чакай, чакай, мядзведь ты. Ксана Кирилловна, ратуйце. Ксана. Я. Зараз табе ёсць каго кружыць і абдымаць, а я пайду народ сустракаць. Калі ты прыехала? Сёння. З Павлом Андреевичем. Так ты праходзь, праходзь. Некалі. Прыбегае Люда з чемаданам. Мама, приехала все-таки. Все-таки приехала. Назаўсёды. Куды гэта ты з чемаданам? А Люда на курс ад'язджае. Так, мамочка, поеду, скончу, пасля вернуся до вас. Для расчыненага вакна паказаўся Колька. Степан Петрович, идут! Чую, чую, все. Не все, але много. Ходим, Люда, провожу тебя и так само поеду на поле. Я сама провожу Люду. Ксана Кирилловна, вам же неколи, а я раз-два и провожу. Коля, ну я это... Ксана Коля, Кирилловна. Коля. Бывай, тата. Счастливо, дочушка. Сапраўды, мамочка, не турбуйся. Ходим, Коля. Ходим, Люда. Старшыня, а старшыня, народ рушыў. Ідзі прымай каманду. Иду, дед, иду, иду. Лагута схапіў шапку і памкнуўся да дзвярэй, каб пайсці насустрач людзям, што рушылі пад музыку аркестра на поле. Як у праўленне ўбягае раз'юшаная і заплаканая Матруна. Ты что так, Матруна? Да тебе, старшыня. Ну-ну. Дай рады, голубок ты мой. А что, пакрыўдзіў ці што хто? Пакрыўдзілі. Ой, як пакрыўдзілі, каб ім дых заняло. А хто пасмеў пакрыўдзіць? Наши дворы. У Теклі 3, Ну? у Евгении 3, а у меня аж 4 дворы не вышли на бульбу. Не вышли? Не вышли, каб яны каменем сели. Але большасць вышла? О, хай бы я не паспрабавалі не выйсці. Ну і ўжо добра. Рано ці позна і астатнія пойдуць. Самі не пойдуць, сумленне павядзе. А за твае слёзы дзякуй, тётка Матруна. Яны мне даражэй за ўсё. Калі ўжо да твайго сэрца дайшло, то наш калгас сапраўды на крутым павароце, на крутым павароце, моя ты тёточка родная. Шаноўныя слухачы, у тэатры беларускага радыё прагучала другая заключная частка радыёкампазіцыі спектакля Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы «На крутым павароце» па аднайменнай п'есе драматурга Кастуся Губарэвіча. Рэжысёр-пастаноўшчык, народны артыст Беларусі Канстанцін Саннікаў. Ролі выконвалі народныя артысты СССР Уладзімир Дзядзюшка і Лідзія Ржэцкая, народны артыст Беларусі Іван Шаціла, заслужаныя артысты Рэспублікі Беларусь Алена Рынковіч, Таццяна Аляксеева, Лідзія Шынко, Яўгенія Кавалёва, Марыя Зінкевіч, Барыс Кудраўцаў і Барыс Уладамірскі. Артысты Берута Дакальская, Ніна Гейц, Леонид Баранчык, Пётр Бондараў і Мікалай Струсевіч. Год запісу спектакля 1956, рэстаўрацыя 1998.